Сёння ў нас амбітная задача распавесці пра зусім невядомую старонку беларускай гісторыі, пра якую не проста ў школе не расказваюць, пра яе ўслых не кожны возьмецца гаварыць. Слуцкі збройны чын. Першае нацыянальнае ўзброенае паўстанне менавіта за незалежную Беларусь. 27 лістапада 1920 году случане пачалі змаганні са значна мацнейшымі бальшавіцкімі атрадамі. Цягам месяца беларусы супрацьстаялі наступу савецкай улады і адчайна ваявалі за сваё права быць гаспадарамі на сваёй зямлі. Чаму пра гэта маўчаць? Таму што слуцкі збройны чын паказвае, што ў Беларусі хапае людзей, якія вераць ва ўласную годнасць і хочуць быць гаспадарамі на сваёй зямлі. І калі дастаткова шмат беларусаў будзе пра гэта ведаць, яны пачнуць змагацца за гэта, і аўтарытарнаму кіраванню, падпарадкаванаму Расіі, прыйдзе ў Беларусі канец. Вялікае шчасце для беларусаў, але вялікая праблема для аўтарытарных палітыкаў. Таму вось вам аповед, як аддана нашыя дзяды ваявалі з усімагутнымі і бязлітаснымі бальшавікамі за мару, каб мы з вамі жылі свабодна. Уяўляем сабе Случчыну, але 100 год таму. Адзін з найбольш заможных, адукаваных рэгіёнаў Беларусі. Чаму? Гістарычна Случчына належала наймагутнейшаму роду радзівілаў. І цягам стагоддзяў сяляне развівалі свае гаспадаркі, а мяшчане, рамёствы, мелі высокі дабрабыт. Случчане маглі дазволіць сабе годна гадаваць і навучаць дзяцей. Таму і ўзровень нацыянальнай свядомасці быў на парадак вышэйшы за жыхароў іншых частак беларускіх земляў. Па колькасці грамадскіх і культурніцкіх беларускіх суполак Слуцк займаў адно з першых месцаў Беларусі. Самае вядомае з іх аб'яднанне «Папраць-кветка», ініцыятарам стварэння якога быў Сяргей Бусел, актыўны вучань Слуцкай гімназіі, аматар вывучэння беларускай гісторыі і фальклору. Важны чыннік. Слуцкае паўстанне было б немагчымым без вайны паміж саветамі і палякамі. Адна хвіліна пра гэта. Пасля заканчэння Першай сусветнай вайны палякі на чале з Юзефам Пілсудскім і саветы на чале з Леніным пачалі змаганні за тэрыторыі Беларусі, Літвы і Украіны. Спачатку наступалі палякі і занялі Вільню, Берасці, Кобрын, Пінск, Наваградак, Барановічы, Бабруйск і нават Менск. Пасля ў наступленні пайшлі саветы і занялі большасць заваяванай палякамі тэрыторыі і дайшлі да самой Варшавы. У жніўні 1920-го адбылася легендарная Варшаўская бітва, якую ў Польшы называюць «Цуд над Віслай». Палякі ўшчэнт разграмілі значна больш магутныя сілы бальшавікоў. Саветы адступілі, і ў кастрычніку таго ж года была падпісаная часовая, уступная, мірная рыжская дамова. Канчатковая была падпісаная ў сакавіку 1921-го, не памыліцеся на кантрольнай. Дык вось, паводле уступнай мірнай дамовы, якая падзяляла тэрыторыю Беларусі на дзве, савецкую і польскую, Слуцк павінен быў адысці да саветаў, а заходняя частка павета з Нясвіжам і Клецкам да палякаў. Але ж палякі зусім не спяшаліся сыходзіць са Слуцку, як тое было зафіксавана ў дамове. І вось гэтая невызначанасць сыграла на руку актыўным случакам. 14 лістапада 1920 года адбыўся з'езд Беларускай рады Случчыны, якая абвяшчала сябе уладай на гэтай зямлі. Рада абвесціла аб фармаванні слуцкай брыгады стральцоў войска БНР. Случакі лічылі менавіта Беларускую народную рэспубліку законнай уладай Беларусі, а не саветы ці Польшу. Ствараліся суд і міліцыя, уся дакументацыя вялася выключна на беларускай мове. Польская цывільная і вайсковая адміністрацыі моўчкі назіралі за ўсімі тымі працэсамі ў Слуцку і ніякам не заміналі. Ваяваць з бальшавікамі можна ж было і не сваімі рукамі. Паўстанцы згадвалі, што польскія вайскоўцы нават перадавалі зброю паўстанцам, каля 1000 вінтовак, некалькі кулямётаў і нават гарматы. Але стан зброі быў далёка не лепшы. А да тых жа гарматаў папросту не было снарадаў, таму паўстанцы іх фактычна не выкарыстоўвалі. На мабілізацыйны заклік рады адгукнулася аж 10 000 чалавек, але ўзброіць здолелі добра калі траціну. Па розных падліках слуцкая брыгада налічвала ад 2 до 4 тысяч чалавек. Першыя баі з бальшавікамі распачаліся 27 лістапада, а скончыліся ў канцы снежня 1920 года. У кіраўніцтве паўстаннем вылучаліся дзве галоўныя сілы. Беларускія эсэры і камуністы, як гэта было не дзіўна, але для мясцовых камуністаў родная Беларусь была важней за саветы, найвядомейшымі прадстаўнікамі якіх былі Уладзімір Пракулевіч і Паўла Жаўрыт.
і балахоўцы, прадстаўнікі вядомага генералу Станіслава Булак-Балаховіча, які акурат у гэты час праводзіў свой палескі паход з захаду на ўсход. Балахоўцы складалі касцяк вайсковага кіраўніцтва і выступалі за хаўрус з Польшай. Сацыялісты абвінавачвалі балахоўцаў у габрэйскіх пагромах на Палессі, а тыя, у сваю чаргу, абвінавачвалі сацыялістаў у памяркоўнасці і нерашучасці, а таксама ў сімпатыях да Расіі. Сацыялісты лічылі, што ў змаганні трэба трымацца нейкіх прынцыпаў. Балахоўцы меркавалі, што мэта мусіць дасягацца любымі сродкамі. Як гэта заўсёды бывае, адсутнасць даверу і супольнага бачання ў кіраўніцтве негатыўна ўплывала на здольнасць дасягаць супольныя мэты. Асноўныя падзеі паўстання адбываліся не ў самім Слуцку, які паўстанцы мусілі пакінуць па аб'ектыўных прычынах. Спрабаваць утрымаць горад у настолькі няроўнай бітве было немэтазгодна. Паўстанцы авалодалі мястэчкам Семежава, дзе быў створаны штаб паўстання. Слуцкая брыгада зрабіла некалькі паспяховых атак. Супраць беларускіх войскаў білася Омская дывізія бальшавікоў. Бальшавікі вымушаны былі адступіць. Беларускія аддзелы мелі вельмі моцную падтрымку з боку мясцовага насельніцтва, але ім бракавала зброі і амуніцыі. Што цікава, сярод чырвонаармейцаў на процілеглым баку было шмат мясцовых. Таму падчас першых баёў, калі паўстанцы давалі рады адбівацца і нават браць палонных, многія чырвонаармейцы пераходзілі на бок паўстанцаў. Паўстанцы вельмі літасна ставіліся да палонных, і гэтыя чуткі хутка распаўсюдзіліся ў шэрагах чырвонаармейцаў. Таму людзі ад бальшавікоў пачалі ўцякаць. Бальшавіцкія камандзіры, бачачы гэта, прысылаюць на падаўленне паўстання карпусы, сфармаваныя з кітайцаў і татар, якія былі да мясцовага насельніцтва абыякавыя. Гэтая тактыка, вядома, дала свой плён. 15 снежня паўстанцы былі вымушаны пакінуць Семежава, а беларускі галоўны штаб быў перанесены ў вёску Морач. У канцы снежня стала ясна, што беларускае войска больш не можа супрацьстаяць чырвонай навале. На нарадзе ў Барановічах было прынята рашэнне аб спыненні ваенных дзеянняў і адводзе беларускіх аддзелаў на тэрыторыю, занятую палякамі. 28-31 снежня 1920 году больш за 1500 беларускіх жаўнераў і афіцэраў перайшлі польска-савецкую мяжу. Калі вы хочаце лепш зразумець і адчуць гэты трагічны і велічны перыяд беларускай гісторыі, пачытайце аповесць Андрэя Федарэнкі «Нічыя», дзе ўжо з самой назвы вынікае, аб кім пойдзе гаворка. Героях, якія адчуваюць сябе нікому непатрэбнымі. Або фільм «На чорных лядах», які быў зняты паводле двух апавяданняў Васіля Быкова «На чорных лядах» і «Перад канцом». Яны абышлі ўвесь лес, абшарылі ўсе балоты. Выйсця з гэтай пасткі нідзе не было. Дагэтуль іх вяла надзея, якая ўсё меншала, і нарэшце змізарнела на цьмяную блішчынку ў попеле. А сёння згасла і блішчынка. Калі ў БССР абвесцілі палітыку беларусізацыі, краіне не ставала кадраў для яе ўвасаблення. У Беларусь прыехалі і пэўныя ўдзельнікі паўстання, у тым ягоныя кіраўнікі Павел Жаўрыт і Владзімір Пракулевіч. Па першым часе ўсё складвалася нібыта і добра. Яны займелі неблагія пасады ў дзяржаўных установах. Але насталі 30-е. Ім прыгадалі ранейшыя правіны і арыштавалі па справе няіснага саюза вызвалення Беларусі. На іх чакала турма, высылка, расстрэл. Але ж незважаючы на сумны, хоць і чаканы вынік слуцкага паўстання, яно стала сімвалам чалавечай нязломнасці і адданасці ўласным перакананням. Сяляне, мяшчане, інтэлігенцыя адчулі сябе адзіным суцэльным, беларускім, і вырашылі даць адпор бальшавіцкай навале, добра разумеючы няроўнасць сілаў. 100 год улады імкнуцца замазаць памяць пра адчайнае змаганне, але мы будзем памятаць і шанаваць. З вами была Каця Барушка і адукацыйны курс ад платформы «Васьміног». Пра гэта вам не раскажуць у школе. Ці чулі вы пра слуцкі збройны чын раней і які ў вас уражанні? Случакі – гэта романтычныя бязглуздыя вар'яты ці адданыя патрыёты?